Позорники. Мы анализируем ситуацию в Витебской области, я об этом вам доложу сейчас. Она печальная. Для дэманстрацыі сумнай сітуацыі ў Віцебскай вобласці Лукашенко расказаў пра падзеж жывёлы. І гэты паказчык у паўночным рэгіёне проста зашкальвае. Хуже, чем где-либо. И даже по тем вопросам, которые для меня запредельны и неприемлемы, как падеж скота. У вас 140% рост, по-моему, к уровню прошлого года. У іншых сферах таксама няма чым пахваліцца. Прадпрыемства Віцебскдрэў спынілася, а знакаміты Белвест назбіраў 300 мільёнаў рублёў даўгоў. За апошнія гады аб'ёмы вытворчасці ў рэгіёне знізіліся, а мясцовыя арганізацыі амаль 1300 разоў звярталіся па дзяржпатрымку. У той жа час, паводле справаздач, у рэгіёне нібыта растуць даходы насельніцтва і забяспечанасць жытлом. Витебщина просто утонула в массе пустых обещаний, впоследствии неподтвержденных делом. Могу вспомнить и красных коров в Устье, и вакцины ваши Белвит-Унифарма, и Аршанский мясокомбинат, который ваш губернатор предлагает отдать в Минскую область агрокомбинату Дзержинский.